Меня интересует не конкретно учреждение, меня интересует, что детские сады сейчас участвуют в таких милитаристских мероприятиях. То есть дети, не знаю, детям постоянно приезжает милиция, там показывать щиты, оружие, но самый ужас то, что сделали парад с участием детских садов, и каждая там группа отражала какое-то отделение военизированное. Вот мальчик стоит на игрушечной машинке, отдает честь. И это вообще-то что за мероприятие и какие цели у этих мероприятий? Анна Николаевна, а вы мама одного из детей, которые принимали участие в Да, этом я мероприятии? мама одного из детей. А почему тогда вы давали свое согласие, если вы... Мой ребенок не участвовал. Меня интересует, зачем такие мероприятия вы проводите? Эти мероприятия проводятся в рамках и работы по формированию основ безопасности у детей, если вы говорите для того, зачем приезжает милиция в учреждение образования, и в рамках ранней работы по патриотическому воспитанию детей. То есть вот эти вот парады – это патриотическое воспитание детей? В том числе, да. Хорошо, а скажите, что наконт беларускай мовы, якія патрыятычныя мерапрыемствы вы праводзіце сярод дзяцей дашкольнага ўзросту для таго, каб падтрымаць іх патрыятычныя каштоўнасці у дачыненні да роднай мовы? Мове і накіраваных на развіццё беларускай мовы, нацыянальнай культуры, дастаткова ў нашых установах адукацыі. Калі вас нешта больш канкрэтнае цікавіць, у рамках разгляду вашага звароту вам адпаведная інфармацыя будзе дадзена. Праводзяцца і тыдні роднай мовы, ёсць і вучэбная праграма по дадзенай. Колькі гадзін беларускай мовы зараз у дзіцячым садку ёсць? Гадзіны беларускай мовы некарэктнае пытанне, таму што гэта школьныя, хутчэй за ўсё, маеце на ўвазе школьныя праграмы, школьныя... Не, ну заняткі ў дзіцячым садзе таксама праводзяцца? Безумоўна. Безумоўна, у рамках разгляду вашага зварота вам будуць дадзены адказы на пытанні і ў адносінах да адукацыйнай праграмы дашкольнай адукацыі. Скажите, а вось хто усхваляе такія мерапрыемствы? Хто аўтар вось менавіта такой праграмы? Хто складае такое сцэнар вось такое мерапрыемства? Хто за гэта адказны? Сцэнарый кожнага мерапрыемства, якое праводзіцца ва ўстанове адукацыі, любой дашкольнай, агульнай сярэдняй адукацыі, распрацоўваюць работнікі гэтай установы адукацыі у рамках метадычных падыходаў, якія акрэслівае Міністэрства адукацыі. А навошта дзяцей надзяваюць у форму ваенную падчас такіх мерапрыемстваў? Гэта адзін з варыянтаў. А што тут такога, што вас так... Слухайце, ну дзеці дашкольнікі. Дзеці ўвогуле разумеюць, у чым яны прымаюць удзел, калі яны надзяваюць гэтую форму? Для чаго? Праводзіцца са згоды бацькоў. Гэта першае. Чаму я ў вас і запытала? Слухайце, згода бацькоў гэта адно, але вы адказныя за сістэму адукацыі. І мяне цікавіць, чаму дарослыя людзі з міністэрстваў, з усякіх дэпартаментаў, якія тычацца адукацыі, даюць такія загады адзяваць на дзяцей ваенную форму. Вось вы чым? Апранаць ваенную форму, нічога дрэннага ў гэтым, як вы гаворыце, большасць бацькоў не бачыць, таму дае згоду на гэта. У вас нейкае правакацыйнае пытанне, на мой погляд. А што тут правакацыйнага ў гэтым пытанні? Ну, гэта таксама рытарычнае пытанне. Я яшчэ раз вам гавару, калі вы не пачулі, што удзел дзяцей у дадзеных мерапрыемствах адбываецца са згоды бацькоў. То бок бацькі могуць адказацца ад удзелу? У тым ліку. І ім нічога за гэта не будзе? Ім нічога за гэта не будзе. Добра, гэта вельмі важны аспект вашага адказу. Так. Пытанне, ці патрэбен вам пісьмовы адказ і на якой мове? Пісьмовы адказ мне не патрэбен, дастаткова вашых словаў.
і я не ведаю, як да вас звяртацца, але прыміце на сябе адказнасць за тое, што зараз... Людмила Михайловна, першы намеснік старшыні. Так, вось. І я вас вельмі Ви хочу... тэлефануеце па свайму нумару, значыць, напэўна, вы бачылі аб'яву. Так, вось. Я вельмі вас хочу папрасіць, каб вы думалі пра дзяцей Беларусі і што вы з імі робіце ў такім узросце, калі яны яшчэ самі не могуць ніяк паўплываць на тое, што з імі адбываецца. Вы дарослыя, і вы павінны думаць, якімі людзьмі яны вырастуць. Так дайце беларускім дзецям больш мірных мерапрыемстваў. Сёння вайна і так паўсюль. У вас вельмі суб'ектыўны погляд. У вас вельмі суб'ектыўны погляд на тое, што адбываецца, таму што акрамя канкрэтнага мерапрыемства, якое вы узгадалі, яшчэ мноства мерапрыемстваў, як вы гаворыце, мірна накіраванасці. У вас вельмі суб'ектыўны пагляд на увогуле на тое, што адбываецца ва ўстановах дашкольнай адукацыі. Ну як вам сказаць, я таксама працавала ў дзіцячым садку, я выхавацелька, і ў тыя часы, калі працавала я, то дзяцей, напрыклад, не выводзілі на парады, да дзяцей не прыязджалі міліцыянеры з аўтаматамі для таго, каб расказаць ім нешта такое. Сітуацыя вельмі змянілася. І вы непасрэдна ўдзельнічаеце ў тым, што беларускія дзеці зараз падвяргаюцца вось гэтай мілітарысцкай прапагандзе. Займіцеся беларускай мовай з дзецьмі, навучыце іх гісторыі. Ну, а чаму вы лічыце, што гэтага не адбываецца? Таму што мае дзеці ходзяць у гэтыя садкі, я ведаю, што гэтага не адбываецца. Беларускія дзеці на сённяшні дзень збольшага ўспрымаюць беларускую мову як іншаземную. Няма нейкіх перадач па тэлевізару, дзе можна іх знайсці. Не было чутно. Мы пачулі. Вы пачулі. Дзякую вам, што вы пачулі. Вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі беларускія дзеці вырастуць з думкамі пра мір, а не пра вайну. Таму што сёння вы іх вучыце думаць пра вайну. Мы вучым іх быць і расці сапраўднымі патрыётамі. Слухайце, а хто такія сапраўдныя патрыёты? Вось вы іх вучыце быць сапраўднымі патрыётамі. Ні пра што. Наша размова ні пра што. Не, вы кажаце, што вы ўсе гэтыя мерапрыемствы праводзіце для таго, каб яны былі патрыётамі. Ваши просто развагі не пра што. Не проста развагі, гэта вельмі важна. Вы сказалі, што сапраўдныя патрыёты. Хто такія сапраўдныя патрыёты? Гэта не прадмет размовы на гарачай лініі. А дзе гэта прадмет размовы? Каму можна задаць такое пытанне? То бок такі патрыёт сапраўдны, які адзеты у нейкую ваенную форму. Які тут сэнс увогуле? Калі у вас няма канкрэтных пытанняў, напэўна... У мяне ёсць канкрэтныя пытанні, у вас няма канкрэтных адказаў. Гэта праблема. Напэўна, я вам сваё меркаванне выказала, паўтарусь. Калі у вас няма канкрэтнага пытання, тады мы з вами размову завяршаем. Усяго добрага. Людмила Михайловна, вы працуеце на дыктатуру і геноцид устроілі беларускім дзецям. Падумайце пра тое, што вы робіце на сваёй працы. Mm-hmm.